Пасхальны ноч асвятляе ўваспросты Христус. Гэта сапраўды вялікая ноч, бо ў ёй аценьваем сакраментальным чынам моцай Духа Святога найважнейшае выдарэнне ў дзеях свету і чалавецтва, якім быў пераход, Пасха, ад смерці да новага жыцця праз уваскрасенне. Тая збаўчая таямніца ў літургіі гэтай ночы стане для нас сучаснасцю, ажыццяўляюць яе для нас два пасхальныя сакраменты – хрост і Эўхарыстыя. Гэтыя два сакраменты з'яўляюцца цэнтрамі сённяшняй літургіі. Уся дынаміка пасхальнай ночы сканцэнтравана вакол новага жыцця ў Хрысце, і таму уся яе літургія поўная сімволікі жыцця – святло, слова, вада і вячэра. Гэтыя знакі складаюць галоўны змест чарговых частак літургіі пасхальнай вігіліі. Святло лепш успрымаецца ў адрозненні ад цемры. Падчас літургіі святла адбываецца асвячэнне агню, запальванне пасхалу, свечак вернікаў і асвятленне касцёла. Існуе глыбокі сэнс у паступовым рассеиванні цемры праз святло Хрыста. З ім пераходзім з цемры смерці да святла новага жыцця. Сімволіку святла і пасхальнай свечкі, а таксама тэалагічны сэнс усёй вялікай ночы тлумачыць нам велікоднае пасланне «Экзультет». Гэта тая ноч, у якую ты вывеў з Егіпту нашых праайцоў, сыноў Ізраілевых, і па сухім дне перавёў праз Чырвонае мора. А сёння гэтая ноч усіх веруючых у Хрыста на ўсёй зямлі вызваляе ад даўніх правінаў і змроку граху, вяртае ласку і злучае ў супольнасць святых. Гэта тая ноч, у якую Хрыстус, разарваўшы путы смерці, пераможцам выходзіць з падземных нетраў. У гэтую ноч, поўную ласкі просім Цябе, Пане, каб светач, што на хвалу імя Твайго ахвяраваны, нястомна палымнеў, рассейваючы цемру гэтай ночы. Няхай жа ён палымнее аж да світання, пакуль не ўзыдзе сапраўднае сонца. Езус Христус, Твой Сын з мёртвых паўсталы. Полымя святла з'яўляецца таксама знакам гатоўнасці і чакання. Таму, згодна з даўняй традыцыяй, гэтая ноч павінна быць чуваннем дзеля ўшанавання Пана. Вернікі, трымаючы ў руках запаленыя свечкі, павінны быць падобнымі да людзей, якія чакаюць свайго Пана, каб, калі верніца, застаў іх чуваючымі на малітве і запрасіў да свайго стала. Святая мша будзе адпраўляцца ў наступных інтэнцыях. Ксёндз Віталій будзе маліцца за памерлых Алюшкевіч Яна ў 16-ю гадавіну, за Марыю, Віктара і ўсіх памерлых сям'і. Ксёндз Роман будзе маліцца за памерлую Элеанору Эйдымт і памерлых з усёй сям'і Кербець, Элеанору першую гадавіну, таксама сям'і Адамовіч, Эйдымт і Панасевіч. Я буду маліцца ў інтэнцыі ксяндза Пробушча Владзіміра, патрэбныя
ласки, моцную віру, дары і святло Духа Святого у покликанні святарським, святая імша ад Маргаретак. Ksiądz proboszcz będzie modlić za усіх тут присутних на літургії Wielkiej Soboty i tak samo za усіх tych, kto лучиться з нами духовно праз уділ у онлайн-трансляції.
ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Дорогие браты и сестры, у гэтую найсвятейшую ноч, калі Пан наш Езус Христос перайшоў ад смерти до жыцця, Касцёл кліча дзяцей сваіх, рассеянных па ўсім свеце, сабрацца на чуванне і малітву. Калі мы ушануем памяць Пасхі Пана, слухаючы Яго слова і здзяйсняючы Ягоныя таямніцы, будзем мець надзею на удзел у Яго перамозе над смерцю і жыццё разам з ім у Богу. Цяпер наступае абрад благаслаўлення агня. Молімся. Божа, Ты праз Сына Свайго спаслаў верным агонь Твоей славы. Асвяці гэты новы агонь і праз гэтае пасхальнае святло запалі ў нас жаданне неба, каб мы з чыстым сэрцам змаглі прыйсці да святла вечнага праз Хрыста, Пана нашага. Христос учора і сёння, пачатак і канец, Альфа і Омега. Яму належить час і вечнасць. Яму хвала і валадарства праз усе векі вечныя. Амен. Праз свае святыя раны, слаўныя, няхай сцеражэ і ахоўвае нас Христос Пан. Амен. Святло Христа, які у хвалі воскрес, нехай розгонить темру наших серця і дума. Тепер процесуємо.
Святло Христова. Только каплане, прошу каплане. Святло Христова. Святло Христова. Узрадуйтеся уже хоры анёла в небе, узрадуйтеся Божия слуги, няхай званы обвящают збавление, бо на користь великого Володара перемога. Веселися и земля, опромененная узнеслым бляском, Бога святил тебе, промень с предвечного Володара.
Целый свет няхая чуе, что вызвалился от темры. Узрадуйся, костеле наша Маті, оздобленный зяннем искристого святла, и няхай гучным спевом наполнится гэтая святыня. Пан з вами. Угору серце. Подякуєм Пану Богу нашому. Сапраўды годна і справядліва усім сэрцам, розумам і пабожным спевам праслаўляць нябачнага Бога, Айца Всемагутнага і Сына Яго адзінароднага Езуса Христа. Ён справядліваму Айцу заплаціў за доўг Адама і сваёй крывёю знішчыў запіс старадаўняй віны. Гэта і ёсць тыя пасхальныя святы, падчас якіх забіваюць сапраўднае ягнятка, і яго крывёю асвячаюцца дамы вернікаў. Гэта тая ноч, у якою ты вывеў з Егіпту нашых прайцоў, сыноў Ізраілевых, і па сухім дне перавёў праз Чырвонае мора. Гэта тая ноч, якая святлом вогненнага слупа грахоў рассеяла цемру. А сёння гэтая ноч усіх веруючых у Христа на ўсёй зямлі вызваляе ад даўніх правінаў і змроку граху, вяртае ласку і злучае у супольнасць святых. Гэта тая ноч, у якую Христус, разорвавши путы смерти, пераможцам выходить з падземных нетраў. О, якая ж дзівосная для нас твоя ласка! О, якая невымоўная любоў! Каб адкупіць слугаў, ты аддаў сына. О, сапраўды абавязковым быў грэх Адама, бо яго згладзіла смерць Христа. О, шчаслівая віна, якую знішчыў такі вялікі адкупіцель. Святасць гэтай ночы праганяе злосць, змывае правіны і вяртае ласку паўшым, а засмучаным радасць. О, сапраўды благаслаўлёная ноч,
у якую злучается земное с небесным, а справы боские с людскими. У гэтую ночь полную ласки прими, святый Ойча, вечаровую ахвяру прославлення, якую Табе складае святы касцёл, урачыста ахвяруючы руками своих слугаў гэтую свечку, плён працы пчалінага рою. Таму просім Цябе, Пане, каб сведаць, што на хвалу імя Твайго ахвяраваны, нястомна палы мне, рассеиваючы цемру гэтай ночы, і прыняты Табою, як прыемны водар, няхай злучаецца са святлом нябесным, няхай жа ён палымнее аж да світання, пакуль не ўзыдзе сапраўднае сонца. Езус Христус, Твой Сын з мёртвых паўсталы, які асвяціў род людскі сваёю яснасцю, і з Табой жыве і валадарыць на векі вечныя. Амен, амен, амен. Дорогие браты и сестры, урочисто распочавши пасхальную вигилию, со спокойным сердцем послухаем Слово Божие, розважаем, як у минулые часы Бог збавил народ свой и нарешті послал нам своего Сына як Откупителя. Молимся, каб Бог завершил пасхальную справу збавлення и привел нас до полного откупления. Можно погасить свечи. Читання книги Буття. На початку створив Бог небо і землю. І сказав Бог: «Учиним человека поводле нашего образу и нашего подобенства. Нехай панує над рыбами морскими, над птаством небесным, над живелами, над усею землею и над всяким ползуном, что ползает по земле. И створив Бог человека поводле своего образу. Поводле Божого образу створив його, створив мужчину и женщину. И благословил их Бог, и сказал им: плодитеся и размножайтеся, наполняйте землю и володайте ею, пануйте над рыбами морскими, над птаством небесным и над всеми живыми истотами, які рухаются по земле. И сказал Бог: «Вось я даю вам всякую траву, что рассевая насіння по всей землі, и всякое древо, плод якого рассевая насіння, каб яны были вам на спожиток. А усім живым істотам на землі, и всякому небесному птаству, и всему, что ползает по землі, и має у собі дыхание життя, я даю на спожиток всякую зелянину». І так сталося. І убачив Бог усё, што Ён стварыў, і было яно вельмі добрым. Гэта Слово Божие.
Niechaj syjdzie duch Twoj i ziemię odnowić. Niechaj syjdzie duch Twoj i ziemię odnowić. Благослови душа моя Пана, Panie Boże mój, Ty wielmi wielki, Ty обранулся у величи красу, Ty охинулся світлом, бицям шатай. Нехай сиде дух Твой і землю одновить. Ty umocował землю на jej основах, не похиснется она николи. Безданью, як вопроткой покрыл я понад горами узникли воды. Нехай сиде дух Твой и землю одновить. Ты креницы посылаешь у долины, помеж гор текут яны. Над ими живут птушки небесные, и сярод листья спевают. Нехай сиде дух Твой и землю одновить. С вышини своей Ты поишь горы, пленом справ Твоих земля насыщается. Ты чинишь, что растет трава для живелы и рослины на корысть человеку. Нехай сиде дух Твой и землю одновить. Незлеченные, Пане, Твои справы, усё Ты мудро створил. Земля наполнилась Твоими створениями. Благослови душа моя Пана. Нехай сиде дух Твой и землю одновить. Повстанем. Молимся. Усемогутный вечный Боже, дивосный Ты во всех Твоих справах, учини, каб откупленный Тобою народ зразумел, накольки цудоўнай была справа створення на початку, і яшчэ цудоўнейшай справа адкуплення у поўні часу, калі як пасхальнае ягнё быў ахвяраваны за нас Езус Христус, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Читання Księgi Rodzaju. Bóg wystawił Abrahama na próbę i rzekł do niego: Abrahamie, a gdy on odpowiedział: Oto jestem, powiedział: Weź twego syna jedynego, którego milujesz, Izaaka, idź do kraju Moria i tam złóż go w ofierze na jednym z pagórków, jakie ci wskażę. Nazajutrz rano Abraham osiodłał swego osiołka, zabrał ze sobą dwóch swych ludzi i syna Izaaka,
нарубал drzewa do spalenia ofiary i ruszył w drogę do miejscowości, w której mu Bóg powiedział. Na trzeci dzień Abraham, spojrzawszy, dostrzegł z daleka ową miejscowość i wtedy rzekł do swych sług: zostańcie tu z osiołkiem, ja zaś i chłopiec pójdziemy tam, aby oddać poklon Bogu, a potem wrócimy do was. Abraham, zabrawszy drzewa do spalenia ofiary, włożył je na syna swego Izaaka, wziął do ręki ogień i nóż, po czym oboje się oddalili. Izaak odezwał się do swego ojca: ojcze mój, a gdy ten rzekł: oto jestem, mój synu, zapytał: oto ogień i drwa, gdzież jest jagnię na całopalenie? Abraham odpowiedział: Bóg upatrzy sobie jagnię na całopalenie, synu mój. I szli obodwa dalej. A gdy przyszli na to miejsce, które Bóg wskazał, Abraham zbudował tam ołtarz, ułożył na nim drwa i, związawszy syna swego Izaaka, położył go na tych drwach na ołtarzu. Potem ściągnął ręką po nóż, aby zabić syna swego. Ale wtedy anioł Pana zawołał na niego z nieba: Abrahamie, Abrahamie! A on rzekł: oto jestem. Powiedział mu: nie podnoś ręki na chłopca, nie czyń mu nic złego. Teraz poznałam, że boję się Boga, bo nie odmówiłaś mi nawet twego jedynego syna. Abraham, obejrzawszy się poza siebie, spostrzegł barana, uwikłanego rogami w zaroslach. Poszedł więc, wziął barana i złożył go w ofierze całopalnej zamiast swego syna. I dał Abraham miejscu temu nazwę: Pan widzi. Stąd to mówi się dzisiaj: na wzgórzu Pan się ukazuje. Po czym anioł Pana przemówił głośno z nieba do Abrahama po raz drugi: przysięgam na siebie, mówi Pan, że ponieważ uczyniłeś to, iż nie oszczędziłeś syna swego jedynego, będę ci błogosławił i dam ci potomstwo tak liczne, jak gwiazdy na niebie i jak ziarnka piasku na wybrzeżu morza. Potomkowie twoi zdobędą warownię swych nieprzyjaciół. Wszystkie ludy ziemi będą sobie życzyć szczęścia na wzór twego potomstwa, dlatego, że usłuchałaś mego rozkazu. Oto Słowo Boże. Захавай мя, Божа, бо на Тебе сподяюся. Захавай мя, Божа, бо на Тебе сподяюся. Панчаска спадщины моей, келиха моего, Ён лёс мой трымае, Пан заўсёды перад маімі вачыма, бо Ён праваруч мяне, я не пахіснуся. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Тому радуется мое сердце и веселится душа, и тело мое будет спочивать беспечно, бо не покинешь души моею от хлани, и не даси святому Твоему убачить тление. Захавай мяне, Божа, бо на Тебе сподяюся.
дорогу життя мне покажешь, полнота радости перед тобою, вечное счастье, право руж тебе, заховай меня, Боже, бо на тебе сподяюся. Повстанем. Молимся. Боже Ойче усіх верных, праз ласку усынаўлення Ты помножаешь у свете колькасць сыноў Твайго абяцання. Ты праз пасхальны сакрамент хросту спаўняеш абяцанне Абрахаму, робячы яго айцом усіх народаў. Дапамажы кожнаму чалавеку годна адказаць на ласку Твайго паклікання праз Хрыста Пана нашага. Читання книги Зыходу. У тыя дні сказаў пан Моисею: «Чаму ты ўсклікаеш да мяне? Скажы сынам Ізраіля, няхай выходзяць, а ты падымі кій свой і працягні руку сваю да мора і падзялі яго, і пойдуць сыны Ізраіля сярод мора па сушы. Я ж зраблю жорсткім сэрца егіпцян, каб пайшлі яны ўслед за імі, і пакажу славу маю на фараоне і ўсім войску ягоным, на калясніцах і вершніках ягоных. І даведаюцца егіпцяне, што я пан, калі пакажу славу маю на фараоне і ўсім войску ягоным, на калясніцах і вершніках ягоных». І зрушыўся анёл Божы, які ішоў перад войскам Ізраіля, і пайшоў ззаду іх, а разам з ім і слуп воблачны перасунуўся спераду назад. Стаў паміж войскам егіпецкім і войскам ізраільскім. І была хмара цёмная для адных, і асвятляла ноч другім так, што не маглі ўсю ноч падысці адзін да аднога. І калі Маісей працягнуў руку да мора, пан гнаў мора моцным усходнім ветрам усю ноч і ператварыў у сушу. І разлілася вада. І пашлі сыны Ізраіля праз сярэдзіну мора па сушы. Вада была для іх сцяною з правага і з левага боку. І пагналіся егіпцяне, і ўвайшла за імі ў сярэдзіны мора ўся конніца фараона, калясніцы і вершнікі ягоны. І вось на світанне пан паглядзеў на войска егіпцян са слупа вогненнага і воблачнага і прывёў у замяшанне войска іхняе. І падвярнуў колы калясніцаў, што ім цяжка было рухацца. І казалі егіпцяне: «Уцякайма ад Ізраіля, бо пан ваюе за іх супраць егіпцян». І сказаў пан Маісею: «Працягні руку сваю да мора, каб павярнуліся воды да егіпцян на калясніцы і вершнікаў іхніх». І калі Маісей працягнуў руку да мора, на самым світанні яно вярнулася на сваё месца. І бегла вада насустрач егіпцянам, якія ўцякалі, і патапіў іх пан сярод хваляў. І вярнулася вада, і накрыла калясніцы і вершнікаў усяго войска фараона, якое ўвайшло за ім у мора, і не засталося ніводнага з іх. А сыны Ізраіля прыйшлі па сушы сярод мора, і вада стаяла каля іх сцяною з левага і з правага боку. І ў той дзень вызваліў пан Ізраіль з рук егіпецкіх, і ўбачылі ізраільцяне мёртвых егіпцян на беразе мора. Убачылі моцную руку, якую пан узняў супраць егіпцян. Спалохаўся народ пана і паверыў пану і Маісею, слузе ягонаму. Тады Маісей і сыны Ізраіля заспявалі песню пану.
Спяваю Пану, бо Ён узвысіўся. Спяваю Пану, бо Ён узвысіўся. Спяваю Пану, бо Ён узвысіўся, коня вечніка яго скінуў у мора. Пан моя сила и моя песня, Ён стал моим збавленнем. Ён мой Бог, яго прославляю. Ён Бог Отца моего, звеличу яго. Спяваю Пану, Ён узвысіўся. Пан магутны ў барацьбе, яго імя усемагутны. Калясніцы фараона, яго войска ён кінуў у мора. Лепшыя ваяры ягоныя патанулі ў чырвоным моры. Спяваю Пану, бо Ён узвысіўся. Бездна іх праглынула, яны сышлі ў глыбіні. Правіца Твоя, Пане, праслаўлена моцаю. Правіца Твоя, Пане, перамагла ворага. Спяваю Пану, бо Ён узвысіўся. Ты вывеў народ свой і пасадзіў яго на гары спадчыны сваёй, на месцы, якое учыніў сваім жыллём, Пане. У святыні Пана, якую ўзвялі Твае рукі. Пан валадар навекі назаўсёды. Спяваю Пану, бо Ён узвысіўся. Повстанем. Молимся. Божа, і ў нашыя часы ззяюць даўнія Твае цуды, бо як раней Тваёй моцаю вызваліў Ты адзін народ ад пераследу фараона, гэтак цяпер праз воды хросту вядзеш усе народы да збаўлення. Учыні, каб усе людзі сталіся духоўнымі дзецьмі прайца Абрагама і дасягнулі годнасці абранага народа праз Хрыста Пана нашага. Czytanie z księgi proroka Izajasza. Nie lękaj się, Jerozolimo, bo małżonkiem Twoim jest Twój Stworzyciel, któremu na imię Pan Zastępów. Odkupicielem Twoim Święty Izraela, nazywają Go Bogiem całej ziemi. Zaiste, jak niewiastę porzuconą i zgnębioną na duchu, wezwał Cię Pan. I jakby do porzuconej żony młodości mówi Twój Bóg. Na krótką chwilę porzucił On Ciebie, ale z ogromną miłością Cię przygarnął. W przystępie gniewu ukryłem przed Tobą na krótko swe oblicze, ale w miłości wieczystej nad Tobą się ulitowałem. Mówi Pan, Twój Odkupiciel. Dzieje się ze mną tak, jak za dni Noego, kiedy przysiągłem, że wody Noego nie spadną już nigdy na ziemię. Tak teraz przysięgam, że się nie pojążę na Ciebie, ani Cię gromić nie będę, bo góry mogą Cię poruszyć i pogórki się zachwiać, ale miłość moja nie odstąpi Ciebie i nie zachwieje się moje przymierze pokoju.
mówi Pan, który ma litość nad Tobą. O nieszczęśliwa, wichrami smagana, niepocieszona. Oto ja osądzę Twoje kamienie na malachicie i fundamenty Twoje na szafirach. Uczynię blanki Twych murów z rubinów, bramy Twoje z górskiego krysztalu, a z drogich kamieni całe obramowanie Twych murów. Wszyscy Twoje synowie będą uczniami Pana. Wielka będzie szczęśliwość Twych dzieci. Będziesz mocno osadzona na sprawiedliwości. Daleko bądź od trwogi, bo nie ma się czego obawiać, i od przestrachu, bo nie ma on przystępu do Ciebie. Oto Słowo Boże. Узялішу Пана, бо ён мяне збавіў. Узялішу Пана, бо ён мяне збавіў. Узвялічу Цябе, Пане, бо Ты мяне збавіў і не дазволіў ворагам маім пацяшацца з мяне. Пане, Ты вывеў з адклання душу маю. Ты уратаваў жыццё маё сярод тых, хто сыходзіць у магілу. Узвялічу Пана, бо ён мяне збавіў. Спявайце Пану вы ягоны верныя, памятайце пра святасць ягоную. Бо гнеў яго трывае імгнення, а ласкавасць яго ўсё жыццё. Увечары прыходзіць плач, а раніцай радасць. Узвялічу Пана, бо ён мяне збавіў. Пачуй, Пане, і злітуйся надо мною. Пане, будь мне дапамогай. Ты нараканне маё замяніў на танец. Пане Боже мой, буду хваліць Цябе вечна. Узвялішу Пана, бо ён мяне збавіў. Молимся. Усемогутный вечный Боже, на хвалу имя Твоего помножь потомство, обяцанное прайцам деля ихней веры, а проз ласку хросту повелич колькость сынов Твоего обяцання, каб костел Твой спознал, что уже сполняется тое, чего святые давних часов с довером чакали, праз Христа Пана нашего. Читання книги пророка Ісаї. Так каже Пан: «Сасмалые, усі ідіте до водаў, і вы, якія не маеце срэбра, ідіце. Ідіце, купляйце без срэбра і без платы за віно і малако. Навошта вы адважваеце срэбра за тое, што не ёсць хлебам, а працу сваю за тое, чым нельга насыціцца? Слухайце уважліва мяне і спажывайце дабро, і няхай душа ваша нацешыцца тукам. Схіліце вуха сваё і прыйдзіце да мяне. Паслухайце, і жыць будзе душа ваша. І дам вам запавет вечны, нязменныя ласкі для Давіда. Вось я учыніў яго для народаў сведкам, правадыром і настаўнікам для народаў. Вось ты паклічаш народ, якога не ведаў, і народы, якія не ведалі цябе, пабягуць да цябе, дзеля Пана Бога твайго.
і святого Ізраїля, бо Ён уславіў Цябе. Шукайце Пана, пакуль Ён дазваляе знайсці сябе. Клічце Яго, пакуль Ён блізка. Няхай бязбожны пакіне шлях свой, а чалавек беззаконны свае намеры. Няхай вернецца да Пана, і Ён змілуецца над ім. Да Бога нашага, бо Ён шчодры на прабачэнне. Бо мае думкі – гэта не вашыя думкі, і вашыя шляхі – не мае шляхі, кажа Пан. Бо як нябёсы звышаюцца над зямлёю, так шляхі мае над шляхамі вашымі, і думкі мае над думкамі вашымі. Падобна як дождж і снег падае з неба і туды не вяртаецца, але поіць зямлю і робіць яе ўрадлівай, і яна родзіць і прыносіць плён сейбіту і хлеб для таго, хто есць, так і слова маё, якое выходзіць з вуснаў маіх, не вернецца да мяне без плёну, пакуль не споўніць тое, што я хацеў, і з поспехам дасягне таго, дзеля чаго я паслаў яго. Гэта Слова Божае. Будете черпать с крыницы избавления. Будете черпать с крыницы избавления. Вот Бог мое избавление, на Его сподяюся и бояться не буду. Бо Пан моя моц и моя песня, Он стал моим избавлением. Вы с радостью будете черпать воду с крыницы избавления. Будете черпать с крыницы избавления. Прославляйте Пана, закликайте имя Ягоное, и обвящайте сирот народов справы Яго. Нагадывайте, что узнесло имя Ягоное. Будете черпать с крыницы избавления. Спевайте Пану, бо Он учинил великие речи. Обвестите гэта по усёй земли. Веселись и радуйся, жихарка Сиону, бо великий сирот тебе святый Израиля. Будете черпать с крыницы избавления. Молимся. Усемогутный вечный Боже, одиная надея свету, Ты устами пророков обвестил таемницы, что сполняется сёння. Умацуй ласкаво прагненне Твоего народа, бо толькі дякуючи Твоему натхненню узрастают цноты Твоих верных, праз Христа Пана нашего.
себе, братья свету, смилуйся над нами. Яки гореш на себе, братья свету, прими моление наше, яки сидишь праворуч Отца, смилуйся над нами. Но только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты Najwyższy Jezu Chryste, z Duchem Świętym uchwale Boga Ojca. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria. Gloria. Молимся. Боже, Ты осветляешь гэтую найсвятейшую ночь, славою з мертвых повстання Пана. Оживи у Твоим костеле Дух Божьего сыновства, как подновленное телом и душою, мы отдано Тебе служили. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе и володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Урачыста спяваны гімн «Хвала на вышынях Богу» быў пераходам ад старога да новага запавету. Предказанное становится реальностью. Святый Павел припоминает нам, что пасхальная таямница Христа реализуется праз хрост у кожным з нас. У Христе мы распачалі новое жыццё. Ужо распачалося наше уваскрашэнне. Як выраз удзячнасці і радасці, зноў заспяваем велікоднае «Аллелуя». Гэта вокліч радасці і прывітання ў воскрослага Пана, які жыве і прысутнічае сярод нас. Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, my wszyscy, którzy otrzymaliśmy chrzest, zanurzający w Chrystusa Jezusa, zostaliśmy zanurzeni w Jego śmierć. Zatem przez chrzest zanurzający nas w śmierć zostaliśmy razem z Nim, pogrzebani po to, abyśmy my wkroczyli w nowe życie, jak Chrystus powstał z martwych, dzięki chwale Ojca. Jeżeli bowiem przez śmierć podobną do Jego śmierci zostaliśmy z Nim złączeni w jedno, po to tak samo będziemy z Nim złączeni w jedno przez podobne zmartwychwstanie, to wiecie, że dla zniszczenia grzesznego ciała dawny nasz człowiek został razem z Nim, ukrzyżowany po to, byśmy już więcej nie byli w niewoli grzechu. Kto bowiem umarł, stał się wolny od grzechu. Otóż jeżeli umarliśmy razem z Chrystusem, wierzymy, że z Nim również żyć będziemy, wiedząc, że Chrystus powstawszy z martwych już więcej nie umiera. Śmierć na Nim nie ma już władzy, bo to, że umarł dla grzechu tylko raz, a że żyje, żyje dla Boga. Tak i wy rozumiecie, że umarliście dla grzechu, żyjecie zaś dla Boga w Chrystusie Jezusie. Oto Słowo Boże. Alleluja, alleluja, alleluja. Dziękujcie Panu, bo jest dobry.
Троица Панська моц оказала, не умре, але жив będę. I głosił dzieła Pana. Alleluja. Kamień odrzucony przez budujących stał się kamieniem węgielnym. Stało się to przez Pana i cudem jest w naszych oczach. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia wedle Marka. Коли минула суббота, Мария Магдалена и Мария Якуба и Соломея купили пахучие алеи, каб пайсці намасціць Езуса. І вельмі рана, ў першы дзень тыдня, прыходзячы да магілы, калі ўзышло сонца, і кажуць між сабой: «Хто адсуне нам камень ад уваходу ў магілу?» І, паглядзеўшы, бачаць, што камень адсунуты, а ён быў вельмі вялікі. І, увайшоўшы ў магілу, убачылі юнака, які сядзеў з правага боку, апрануты ў белае адзенне, і вельмі спалохаліся. А ён кажа ім: «Не бойцеся, шукаеце Езуса Назараніна, укрыжаванага. Ён уваскрос. Яго тут няма. Вось месца, дзе паклалі яго, але ідзіце, скажыце вучням ягоным і Пятру апярэдзіць вас у Галілеі. Там яго ўбачыце, як ён сказаў вам». Гэта слова Пана. Дорогие браты и сестры, литургия Великой Субботы вельмі прыгожая и разбудаваная. Мы амаль з паўгадзіны слухали Божае Слово, якое описывала вельмі прыгожы момант. Момант стварэння свету, калі Бог, ствараючы свет, в канцы канцоў кажа, што яму гэта спадабалася. Ствараў чалавека, увесь навакольны свет, і гэта было добра. Пазней мы бачым гэты працэс, як гэты свет паступова змяняецца. І вось сённяшняя літургія слова, літургія Вялікай Суботы, якую мы з вами перажываем, якраз яна прыпамінае нам, як Христос уваскрасае, як Христос прыходзіць, каб перамагчы зло, каб перамагчы цемру ў гэтым свеце. Мы толькі што перажывалі так званую літургію святла. Калі гэты пасхал, гэтая свечка, якая для нас самого Христа, ягонае святло, як мы уносілі гэтае святло ў гэтую святыню, як мы асвятлялі цемру гэтай ночы. Вельмі важны, вельмі прыгожы момант, аднак, калі прыгледзецца да яго, прыгледзецца ў святле Божага Слова, якое мы толькі што чулі, заўважым, што для таго, каб гэтае святло Божае уваходзіла ў гэты свет, для таго, каб гэтае святло Божае асвятляла нас усіх, патрэбны звыклы чалавек. З першага чытання
Мы чулі пра вельмі важныя постаці ў гісторыі нашага збаўлення. Пра Абрагама, якога Бог паклікаў, каб ён найшоў выбраную зямлю, каб ён там заснаваў свой вялікі народ, народ, з якога пазней выйдзе Збавіцель. Мы бачылі, што гэты Абрагам быў чалавекам недасканалым, грэшным і слабым. Аднак, паміма гэтага, святло Божае, той Божы прызыў, тую Божую ласку ў сваім сэрцы захаваў. Далей мы чулі вельмі важныя чытанні пра Маісея, які атрымаў ад Бога місію вывесці з няволі свой народ. Мы чулі чытанні прарока Ісаі, Баруха, Закіэля. Мы чулі чытанні тых прарокаў, якія, па-людскі кажучы, былі прарокамі няўдалымі. Заданне якіх палягала на тым, каб абвяшчаць Божае Слова, каб прыпамінаць свайму народу, які знаходзіўся ў цемры, каб прыпамінаць вельмі простую праўду. Бог стварыў вас як людзей святла. Бог стварыў вас як людзей, якія павінны не праклінаць, а благаслаўляць. Прарокі гэтую місію выканалі добра і годна, аддаючы за Бога сваё жыццё. Маісей, прайшоўшы 40 гадоў разам з гэтым няверным народам, які толькі вучыўся быць людам Божым, застаўся памёр на гэтай чужбіне, не ўбачыўшы і не пажыўшы у той зямлі, да якой ішоў. Вызнаванне веры, захаванне святла Божага у сваім сэрцы — гэта не проста сімвалічны нейкі акт. Гэта тая рэч, да якой Бог нас сёння прызывае. Мы празднуем, мы святкуем урачыстасцю Васкрасення Господа, але мы павінны разумець і ўсведамляць, што гэтае ўваскрасенне адбываецца не ў святыні ў першую чаргу. Гэтае ўваскрасенне, гэта Божае святло адбываецца ў першую чаргу ў сэрцы чалавека. Абрахам, Маісей, Ісая і іншы прарок. Па гэтым пераліку імёнаў наступнае імя павінна быць маё. Да гэтага Бог нас сёння прызывае, і гэтая літургія святла нам сёння гэтую рэч паказвае. Пражылі мы цэлы год ад мінулай Пасхі, ад мінулай урачыстасці, спазналі розныя моманты нашага жыцця, моманты і трагічныя, і балючыя. Добра ведаем, што многія з нашых блізкіх, дзякуючы вось гэтай хваробе, моцна перахварэлі. На жаль, многія з нашых блізкіх адышлі ўжо ў вечнасць ці добра знаёмых. Розныя іншыя сітуацыі, вельмі важныя у нашым жыцці, мы перажывалі. І многія людзі, якія б сёння маглі б знаходзіцца з намі, іх няма. Некаторыя з іх адышлі ў вечнасць, некаторыя з іх у іншых месцах можа знаходзіцца. Іх няма, але міма гэтага кожнага з нас Бог прызывае да вельмі простай рэчы: дзе б ты не быў, якую б ты місію не выконваў, у якім ты месцы бы не знаходзіўся, ідзі ў тое месца, будзь у гэтым месцы чалавекам, у якім будзе палаць гэтае Божае святло. У Евангеліі, якія мы толькі што чулі аб Марыі Магдалене, Марыі Якубавай і Саламеі, жанчыны, тыя, якія пашлі ў месца найвялікшай цемры, пашлі, каб там намасціць гэтым алеем Хрыста, аб якім думалі, што ўкрыжаваны, аб якім думалі, што памерлы. І гэта было іхнае месца, каб там, у гэтым найвялікшым месцы цемры, спаткаць святло Божае, упершыню пачуць вялікую праўду аб тым, што Христос не памёр, што Бог жыве. Той, хто прымае Хрыста, той, хто прымае гэтае святло Божае, раней ці пазней, знойдзе тое цёмнае месца, месца, у якім, можа, ніколі не было святла, месца, у якім, можа, ніколі не было справядлівасці, чалавечнасці, знойдзе тое месца і адчуе, што пакліканне маё у тым, каб гэтае святло там занесці. Гэта не проста прызыў, гэта не проста прыгожы момант літургіі. Гэта тое заахвочванне, якое дазволіць нам называць сябе хрысціянамі, дазволіць нам называць сябе веруючымі людзьмі, людзьмі уваскрослага. Святло Божае, праўда аб уваскрослым, дойдзе да іншага чалавека толькі выключна праз нас, праз тых, хто гэтае святло прызнаў. Шмат камянёў яшчэ ў нашым жыцці будзе, якія мы павінны будзем адкінуць. Часамі будзем цярпець, нават будзем нейкія цяжкасці ў жыцці адчуваць. Праўда Божая заўсёды каштуе.
Усе прарокі, усе тыя прапаведнікі Хрыста Уваскрослага, і святы Павел, і іншыя, яны гэта спазналі, яны гэта добра разумелі, але другім крокам і сённяшняй літургіі, і ішнага жыцця быў крок наступны: шукаць моцы гэтага святла не ў самім сабе, шукаць моцы ў гэтай Божай ласцы. За хвіліну мы будзем перажываць, прыпамінаць сабе літургію святога нашага хросту, будзем нанова абнаўляць гэтыя нашы абяцанні, прыпамінаць аб тым, што мы былі людзьмі ахрышчанымі, што мы прынялі Хрыста, а гэта значыць прынялі Бога, які заўсёды нас умацоўвае. Мы людзі хросту, мы людзі, якія з гэтай ласкі Божай чэрпаюць сілы, мы людзі, якія ведаюць імя нашага Айца. Вось гэтая праўда няхай таксама нас суправаджае, калі трымаем гэтую цяжкую місію, калі знойдземся ў пэўнай цяжкай сітуацыі. Напэўна, ў нашым жыцці яны, як паказвае мінулы год, было шмат, але напэўна і мінулы год паказаў, што ў нашых сэрцах, у сэрцах нашых блізкіх ці родных ёсць шмат святла. І гэтае святло няхай захаваецца ў нас, няхай моц Божая святога хросту, няхай на сёння нам прыпомніць наша місія быць чалавекам, які шукае праўду, быць чалавекам, які праяўляе міласэрнасць, быць чалавекам, які любіць іншага, не зважаючы нават на тое, як ён сябе паводзіць, што ён кажа, як ён захоўвае. Апосталы, будучы людзьмі ў васкрасення, зразумелі гэтую праўду. Яны ўжо не глядзелі ні на імёны людзей, ні на іх паходжанне, яны ўжо не глядзелі на тое, адкуль яны, да якіх поглядаў належаць, каго прапаведуюць. Яны стараліся гэтага чалавека давесці да Хрыста, данесці яму праўду, што ўсё людское не так важнае, калі ёсць у цябе Божае, што ўсё людское, калі яно асветленае Божай ласкай, ласкай Уваскрослага, яно можа стаць высакародным, яно можа стаць праўдзівым, яно можа стаць Божым. Сённяшняе Евангелле, жанчыны з гэтага святога тэксту паказваюць нам, калі чалавек прагне, калі чалавек ідзе, то нават месца безнадзейнасці, месца цемры, месца смерці, месца болю можа стаць месцам вялікай ласкі Бога. Сёння можам падчас гэтай літургіі прыпамінаць сабе тыя месцы альбо тыя моманты з нашага жыцця, моманты хваробы, моманты роспачы, моманты, можа, безнадзейнасці пэўнай, можа, моманты пэўнага бяссілля. Гэта тое месца, у якім першым стаяў Уваскрослы. Не мы там былі першыя, першым там быў Ён. Ён першы ўжо адкінуў гэты камень, які б гэтае месца давёў бы да смерці. Гэтыя жанчыны, якія прыйшлі, якія ўбачылі, якія пачалі слухаць гэтага анёла Божага, зразумелі, што іхным адзіным заданнем будзе бегчы і данесці. Не бойцеся, ідзіце і раскажыце іншым. Не бойцеся, апярэдзіць вас у Галілеі, ідзіце ў месца вашай штодзённасці, ідзіце ў месца вашага штодзённага жыцця і там прапаведуйце, што я не святкую Пасху, я не адзначаю Пасху, я не адзначаю Васкрасенне, я ў Васкрасеннем жыву. Христос — гэта мой Бог, гэта той Бог, у якім я чэрпаю свае моцы і свае сілы. Гэта мой Бог, які дазваляе мне ісці ў маю Галілею. Чакае нас яшчэ адзін год да наступнай Пасхі, і мы не ведаем, які ён будзе. Мы не можам прадбачыць, як паказвае ўжо часта, як паказвае ўжо наша мінулая гісторыя, цяжка рабіць нейкія прагнозы. Ніхто не чакаў, які быў бы мінулы год. Але мы ведаем і павінны ўсведамляць адно. Калі людзей уваскрослых, поўных Божага святла, будзе сярод нас больш, то што б нас не чакала, якія перашкоды, хваробы, цяжкасці, ці нейкія іншыя рэчы, якія б яны нас не дакранулі, калі будзе сярод нас больш людзей святла, мы ўсё гэта здолеем пераадолець. Мы ўсё гэта здолеем учыніць не для некай цемры, але учыніць для большай хвалы Божай. Мы можам яшчэ раз гэтаму свету данесці праўду, якую ён забыў, што Бог стварыў гэты свет па
паглядзеў на яго і сказаў, што ён добры. Гэта наша місія – даносіць гэтаму свету, што гэты свет створаны Богам, і ён сапраўды добры. Можа і цяжкі, можа у чымсьці невыгодны, але ён добры. Гэта місія ў Васкрослага, і гэтыя жанчыны, напэўна, яе выканалі да канца. Няхай добры Бог, няхай гэтая святая літургія, якую мы перажываем, няхай яны нас натхняць да таго, каб гэтае святло Божае прыняць, каб прыпомніць, што я чалавек ахрышчаны, каб прыпомніць тое, што я чалавек, які прымае Хрыста ў сваё сэрца, і каб прыняць гэтую вельмі важную, пачэсную місію, ісці і ў імя Бога гэты свет благаслаўляць, прыпамінаючы аб тым, што ўсе мы дзеці Божыя, што ўсе мы Божыя стварэнні, пакліканыя да жыцця вечнага. Амен. Цяпер наступае абрад асвячэння хрысцільнай вады. Наймілейшае, пакорна просім усімагутнага Бога Айца, каб спаслаў сваю ласку на гэтую ваду, а тых, хто будзе ў ёй адроджаны, прыняў у Хрысце як сваіх усыноўленых дзяцей. Kyrie eleison. Святая Мария, Мать Божия, Святый Михале, святые ангелы Божия, Святый Яне Хрестителю, Святый Юзефе, Святые Петра и Павле, Святый Андрею, Святый Яне, Святая Мария Магдалена, Святый Стефане, Святый Игнацию из Антиохии, Святый Лаврентию, Святая Перпетуа и Фелицита, Святая Агнешка, Святый Григорию, Святый Августине, Святый Атаназию, Святый Базилию, Святый Мартине, Святый Бенедикте, Святые Франтишку и Доминику, Святый Франтишку Ксаверию, Святый Яне Мария Вианей, Святая Катерина Сиенская, Святая Тереза от Иисуса, усе святые Божия, будь до нас літостивы, вибав нас, Пане, от усяго злога, от усялякого греху, от смерти вечной, праз Твое утиловление, праз Твою смерть и воскресение, праз послание Духа Святого, мы грешные Тебе просим, выслухай нас, Пане, каб посвятил Твоею ласкою гэтую воду для одраджения сынов и дочок Твоих, Тебе просим. Езу, Сыне Бога Живого, Тебе просим. Христе, почуй нас. Божа нябачна і моцай Ты здзяйсняеш незвычайныя рэчы праз сакраментальныя знакі. На працягу гісторыі збаўлення Ты падрыхтаваў ваду, Табой створанаю, каб яна выяўляла ласку святога Хросту. На пачатку свету Твой Дух узносіўся над водамі,
каб ужо тады вада атрымала моц асвячэння. Божа, нават у водах потопу Ты даў нам вобраз адраджэння, бо тая самая стыхія паклала канец заганам і дала пачатак цнотам. Божа, Ты учыніў, што сыны Абрагама прайшлі па сухім дне Чырвонага мора, каб народ вызвалены з няволі фараона стаў вобразам будучай супольнасці ахрышчаных. Божа, Твой сын, ахрышчаны Янам Хрысціцелем у водах Ярдану, быў намашчаны Духам Святым, а калі вісеў на крыжы, з яго боку пралілася кроў і вада. Пасля свайго з мёртвых паўстання ён наказваў вучням: «Ідзіце і навучайце ўсе народы, хрысцячы іх у імя Отца і Сына і Духа Святога. Узглянь на свой касцёл і пажадай у ім адкрыць крыніцу святога хросту. Няхай гэтая вада праз Духа Святога атрымае ласку Твайго адзінароднага Сына, каб чалавек, які створаны на Тваё падабенства, і праз сакрамент хросту ад бруду усялякіх грахоў абмыты, адрадзіўся з вады і з Духа Святога да новага жыцця дзіцяці Божага. Просім Цябе, Пане, няхай праз Сына Твайго на гэтую ваду сыдзе моц Духа Святога, каб усе, хто праз хрост пахаваны разам з Хрыстом у смерць, з ім таксама і паўсталі да новага жыцця. Які з Табою жывей валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі і вечныя. Амен. Благословите крыніцы Пана, хваліце і узвялічвайце Яго навекі. Освячэнне вады да акраплення. Дорогие браты и сестры, покорно просим Пана Бога нашего, каб освятил гэтую воду, якою мы будем окропленные на успомин нашего хросту. Няхай Ён нас милостиво обновить, каб мы заставалися верными Духу Святому, якога мы прыняли ў сакраменце хросту. Пане наш Божа, дапамажы ласкава нам, Тваім верным, бо, чуваючы ў гэтую найсвяцейшую ноч, мы ўзгадваем дзівосную справу нашага стварэння і яшчэ больш дзівосную справу нашага адкуплення. Выслухай ласкава нашыя малітвы і асвяці гэтую ваду. Ты стварыў яе, каб давала урадлівасць нівам,
каб умацоўвала і ачышчала нашыя целы. Ты таксама ўчыніў ваду прыладаю Тваей міласэрнасці, бо праз яе Ты вывеў свой народ з няволі і наталіў яго смагу ў пустыні. У прадказаннях прарокаў вада была знакам новага запавету, які Ты пажадаў заключыць з чалавецтвам. Нарэшце праз ваду, якую Хрыстус асвяціў у Іардане, Ты аднавіў у купелі адраджэння нашу сапсаваную натуру. Няхай жа гэтая вада нагадвае нам прыняты хрост, каб мы радаваліся разам з нашымі братамі і сёстрамі, ахрышчанымі ў гэтую найсвяцейшую ноч, праз Хрыста, Пана нашага. Цяпер адбудзецца аднаўленне абяцанняў хросту, і запалім цяпер таксама свечы. Дорогие браты и сестры, праз пасхальную таямніцу мы у сакраменце хросту былі пахаваныя з Хрыстом у смерць, каб разам з ім увайсці ў новае жыццё. Таму, скончыўшы 40-дзённы пост, адновім абяцанні святога хросту, у якіх мы калісьці выракліся злога духа і яго справаў, і паабяцалі служыць Богу ў святым каталіцкім касцёле. Таму я пытаю кожнага з вас, ці выракаецеся сатаны? Выракаюся. І ўсіх справаў ягоных, і ўсіх спакусаў ягоных. Ці верыце у Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыце у Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Веру. Ці верыце у Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Веру. Усемагутны Бог, Айцец Пана нашага Езуса Хрыста, які адрадзіў нас з вады і Духа Святога і адпусціў нам грахі, няхай сваёю ласкаю захавае нас на жыццё вечнае у Езусе Хрысце, Пану нашым. Цяпер узровім праход посередині костюма.
святую ночь поеднания неба и земли у Иисусе Христе. С радостью просим Бога нашего Отца. Молимся за святый костел, каб он обещал свету у воскресения Христа и был свидком Его перемоги над смертью. Тебе просим. Молимся за пасторов костела, каб у тяжкие хвилины яны умацовали своих верников особистым прикладом веры. У Божий провид. Тебе просим. Молимся за самотных и хворых людей, каб ласка откупления умацовала у их надею на перемогу. Тебе просим. Молимся за людей, поєднаних з Богом про сакрамент покаяння, каб у Евхаристії вони черпали сили для тривання у добрым. Тебе просим. Молимся у інтенції нашого ксенза Пробоща о потребной ласке и Божьем благословении у святарском служении. Тебе просим. Об ласце життя вечно молимся для померлых, для Алюшкевича Яна у 16-ю годовину от его смерти, для Марии, Виктора, для всех померлых семьи Алюшкевич. Так само об ласце життя вечно молимся для померлой Леоноры Эйдемт и для всех померлых семьи Керпец, Адамович, Эйдемт и Панасевич. Тебе просим. Молимся за всех присутных и за всех, кто удельничает у литургии Вигилии Пасхальной, праз онлайн-трансляцию о Божьем благословении и потребных ласках для всех нас. Тебе просим. Молимся за нашу евхаристичную супольность, каб наше життя было подякою Богу за найсвятейший дар откупления. Тебе просим. Боже, наш добрый Ойче, Твой Сын дозволил нам спознать Твою любовь до нас. Учини, каб эта любовь переменила наше життя праз Христа, Пана нашего. Можно згасить свечки. Молитеся, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный.
прими ахвяру з рук Твоих и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам. Просим Тебе, Пане, прими молитвы и дары Твоего народа, и учини, каб гэтая ахвяра, якая бяре початок у пасхальной таямницы, была для нас задатком вечного збавления праз Христа Пана нашего. Пан з вами. Угору серце. Дякуєм Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэтую ноч больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу. Калі Христус быў ахвяраваны, як нашая Пасха, бо Ён сапраўднае ягнё, Ён узяў грахі свету и своёю смертью перамог нашую смерть, вернувши нам жыццё праз свое з мёртвых паўстанне. Таму откупленное чалавецтва во ўсім свете радуется у воскресенню Христа, а хоры анёлаў разом з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна вскликаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Госанна, на вышинях, Госанна, на вышинях. Благословленный, кто приходит у небана, Госанна, на вышинях, Госанна, на вышинях, Госанна. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у найсвяцейшую ноч з мёртвых паўстання Пана нашага Езуса Христа, праз Яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце
і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку табе складаючы благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскресенье ў небаўшэсце і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целамі крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Аляксандрам, яго дапаможным біскупам Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам, Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Твоей волі стаіць перад Табою. О добры Ойче, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх. Нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету. Міласціва прымі валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Боже Ойче всемогутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими и ими з'являемся, тому осмеливаемся оказать. Отче наш, который есть у небе, святым будь имя Твое, земли
отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога. Дай ласкаво супокою дни наши. Да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольныя от граху и захаваныя от усялякага неспокою. Чакали исполнения счастливой надеи и прыстя збаўцы нашага, Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить Его супокоем и едностью, яки живешь и владарыш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
Стоит до каждой песни, что мы можем спеть, достойны всей хвалы, что мы вознесем. Достоин Ты дыхания в нашей жизни всей, в Тебе живем, в Тебе живем. Иисус, имя выше других имен. Иисус, лишь Ты один, кто спасти силен. Достоин Ты дыхания в нашей жизни всей, в Тебе живем, в Тебе живем. Святый, нет таких, как Ты, Бог, нет Тебе подобных. Не открой глаза, чтоб видеть, кто Ты. Знать хочу Тебя, Бог, и знать Твое сердце, да любить мне тех, кто рядом. Достоин Ты каждой песни, что мы можем спеть. Достоин Ты всей хвалы, что мы вознесем. Достоин Ты дыхания в нашей жизни всей, в Тебе живем, в Тебе живем. Иисус, имя выше других имен, выше других имен. Иисус, лишь Ты один, кто спасти силен. Достоин Ты дыхания в нашей жизни всей, в Тебе живем, в Тебе живем. Святый, нет таких, как Ты, Бог, нет Тебе подобных. Не открой глаза, чтоб видеть, кто Ты. Знать хочу Тебя, Бог, и знать Твое сердце,
Молимся. Милосердный Боже, наполни нас Духом Твоей любови и у бесконцей Твоей добрыни май ласку з'яднать усіх, кого Ты узмацнил пасхальным сакраментом, праз Христа Пана нашего. Пане Езу, праз заступництва Марии, Маці Твоей, якая народила Цябе з любов'ю, а так само праз заступництва святого Юзафа, чоловіка довіру, який опікавався Тобою після народзіна, упрошу Цябе, у інтенції гэтага ненародженого дитяті, якое духовно хочу усыновіць і якое знаходзіцца ў небяспецы аборту. Прашу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Коротенькие объявы. Переживаем Великую Субботу. Это день, когда увесь Христовый костел, пробывая у жалобе и святым молчании перед гробницей своего Пана и Збавцы Иисуса Христа. Сегодня мы приходим у костел, как у молитовной тишине, побыть сам на сам с Иисусом у гробницы, знайти час на адорацию Збавцы, який отдал за нас свое життя. Пакліканы сёння да гэтага кожны хрысціянін. Великая Субота таксама дзень падрыхтоўкі, можна так сказаць, да святкавання, калі таксама і гатуецца і благаслаўляецца традыцыйныя велікодныя стравы. І гэта мы зробім пасля адарацыі Найсвяцейшага сакраменту. І хоць смачныя пахі велікодных страваў казычуць ужо нос, але з іх спажываннем давядзецца пачакаць да нядзелі, да заўтра, калі, прывітаўшы адно аднаго воклічам «Христос уваскрос», «Сапраўды уваскрос», сям'я збярэцца за адным сталом, каб падзяліцца гэтай радасцю, гэтай асноўнай падзеі хрысціянскай веры у васкрасенне Хрыста з мёртвых. Цяпер, пасля імшы, будзе працяг адарацыі Найсвяцейшага сакраменту праз усю ноч. Заўтра, 4 красавіка, велікодная нядзеля, урачыстасць з мёртвых паўстання Пана, рэзурекцыйная працэсія і святая імша рэзурекцыйная адбудзецца ў 6 гадзін раніцы. Імшы а гадзіне 9 не будзе, а святыя імшы ў нашым касцёле будуць таксама а гадзіне 11, 13, а гадзіне 15 у капліцы, а гадзіне 16 і ў 18:30. Літургію рэзурекцыйнай імшы а гадзіне 6 і імшы а гадзіне 11 можна будзе назіраць праз інтэрнэт. Онлайн-трансляцыя будзе адбывацца на старонцы нашай парафіі на канале у YouTube. Назва Ліда Фара. Можна падпісацца, нават трэба падпісацца. Вялікі дзякуй, дарагія мае, за гэтую супольную малітву. Цяпер прымем Божае благаслаўленне. Пан з вамі. У сённяшнюю пасхальную урачыстасць няхай благаславіць вас Бог усемагутны і міласціва захавае вас ад грахоўных спакусаў. Амен. Бог, які праз уваскрасенне свайго адзінароднага Сына адрадзіў вас да вечнага жыцця, няхай напоўніць вас духоўнымі дарамі. Амен. Бог, які пасля дзён мукі Пана напоўніў вас велікоднай радасцю, няхай дапаможа вам дайсці да радасці вечнай. Амен. Няхай благаславіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы.
Idźcie w supokoi Chrysta, Alleluja, Alleluja. Dziękuję Panu Bogu, Alleluja, Alleluja. Теперь у тишине идем будем одаровать Найсвятейший Сакрамент, помолимся до Божьей милосердности. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Drugi dzień nowenny do Bożego Miłosierdzia. Dziś sprowadź mi dusze kapłańskie i dusze zakonne i zanurz je w niezgłębionym miłosierdziu moim. One dały mi moc przetrwania gorzkiej męki, przez nich jak przez kanały spływa na ludzkość miłosierdzie moje. Jezu najmiłosierniejszy, od którego wszystko, co dobre pochodzi, pomnóż w nas laskę, abyśmy spełniali godne uczynki miłosierdzia, by ci, co na nas patrzą, chwalili Ojca miłosierdzia, który jest w niebie. Ojcze przedwieczny, spójrz okiem miłosierdzia swego na grono wybrane w winnicy swojej, na dusze kapłanów i dusze zakonne i obdarz ich mocą błogosławieństwa swego, a dla uczuć serca Syna swego, w którym to sercu są zamknięte, udziel im mocy światła swego, by mogli przewodzić innym na drogach zbawienia, by wspólnie śpiewać cześć niezgłębionemu miłosierdziu Twemu na wieki wieczne. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Pąckim Pilatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekiel, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki,
dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, po krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, o krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, o krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Nasze plany i nadzieje, coś nie wieczór raz po raz, tylko Boże miłosierdzie nie zawodzi nigdy nas. Jezu, ufam Tobie. Отца и Сына и Духа Святого. Пане Jezu Chryste, Ty u dzień перед мукою и смертью загадал учням подрыхтовать пасхальную вечеру. У день воскресения принял запрошение двух учнев за Эмаус и сел с ими за стол. А поздним вечером пришел до апостолов, как разом с ими спожить вечеру. Просим Тебе, дай нам с верою переживать Твою присутность среди нас подчас великодной гостины, как мы могли радоваться уделу у Твоим житию воскресении.
Хлеб жывы, які сышоў з неба і даеш жыццё свету. Благослови гэты хлеб і усялякія святочнае печыва на ўспамін хлеба, якім ты накарміў тых, хто трывала слухаў цябе ў пустыні, і які ты ўзяў у свае святыя і дастойныя рукі, каб яго перамяніць у сваё цела. Баранак Божы, ты перамог зло і абмыў свет з грахоў. Благослови гэтыя мясныя стравы і усялякія іншыя стравы, якія мы будзем спажываць на ўспамін пасхальнага баранка і святочных страў, якія ты разам з апосталамі спажыў на апошняй вячэры. Хрысте, жыццё і ўваскрасенне наша, благослови гэтыя яйкі, знак новага жыцця, каб мы, дзелячыся імі ў коле сям'і, блізкіх і гасцей, маглі таксама дзяліцца ўзаемна радасцю з таго, што ты ёсць з намі. Благослови таксама гэтую соль, каб ахоўвала нас ад сапсаванасці. Дазволь нам усім дайсці да твоей вечнай гасціны у доме Айца, дзе ты жывеш і валадарыш на векі вечныя. Молимся, благословленный Ты, Пане Боже Всемогутный, Ты пожадав благословить и духовно обновить нас у Христе, які есть живой водой нашего збавлення. Раз окроплення або перажагнання сябе гэтай водой, атачай нас опекай, каб мы, перамененыя моцай Духа Святого, заўсёды ішлі дарогай новага жыцця. Праз Христа, Пана нашага.